Распачынаем сёння ўрачыстае абыходжанне Вялікай ночы ў Васкрасення Пана. Датыкнёмся пэўным чынам да пасхальнай таямніцы пераходу. Сёння будзем разважаць над шматлікімі аспектамі гэтага пераходу. Пераход праз воды Чырвонага мора і воду Хросту. Пераход ад смерці да жыцця, з цемры да святла, з упадку да жыцця хвалы. Трэба памятаць, што наш пераход падрыхтаваў Езус Хрыстус праз пасхальную таямніцу мукі, смерці і васкрасення. Літургія святла распачынаецца на вуліцы. Святло лепш успрымаецца ў адрозненні ад цемры. Падчас літургіі святла адбываецца асвячэнне агню, запальванне пасхалу, свечак вернікаў і асвятленне касцёла. Існуе глыбокі сэнс у паступовым рассейванні цемры праз святло Хрыста. З ім пераходзім з цемры смерці да святла новага жыцця. Сімволіку святла і пасхальнай свечкі, а таксама тэалагічны сэнс усёй Вялікай ночы тлумачыць нам велікоднае пасланне экзультет. Полымя святла з'яўляецца таксама знакам гатоўнасці і чакання. Таму, згодна з даўняй традыцыяй, гэтая ноч павінна быць чуваннем дзеля ўшанавання Пана. Вернікі, трымаючы ў руках запаленыя свечкі, павінны быць падобнымі да людзей, якія чакаюць свайго Пана, каб, калі верніца, застаў іх чуваючымі на малітве і запрасіў да свайго стала. Гэтая святая імша будзе цэлебравацца ў наступных інтэнцыях. Ксёндз Станіслаў моліцца ў інтэнцыі воран Ядвігі у другую гадавіну яе смерці за памерлага Пятра, каб добры міласэрны Бог прыняў іх у Божае валадарства. Ксёндз Дзеніс моліцца аб падзякі Пану Богу за дар жыцця у дзень нараджэння бранчэль Дзіяны з просьбай о Божым благаслаўленні, апекі Найсвяцейшай Панны Марыі і дароў Духа Святога для яе і яе сям'і. Ксёндз Пробаш моліцца ў інтэнцыі ўсіх, хто прыходзіў сёння на адарацыю Найсвяцейшага Сакрамента і асвячэння велікодных страў, каб добры міласэрны Бог адарыў іх здароўем. Найсвятейшая Марыя Панна акрыла яе сваім мацярынскім плашчом.
и Сына, и Духа Святого. Супокой вам. Дорогие братья и сестры, в эту найсвятейшую ночь, коли Пан наш Ісус Христос перейшов від смерті до життя, Костел клича детей своих рассеянных по всем свете собраться на ранние и молитву. Коли мы ушануем память Пасхи Пана, слухаючи Слово и здійсняючи Його таємниці, будем иметь надею на удел у Його переможі над смертью и життя разом с Ним у Бога. Молимся. Боже, Ты про Своего Сына спасла верным огонь Твоей славы. Освети новый огонь. И про это пасхальное святло запалило нас ожидание неба. Как мы щедрым сердцем смогли прийти до святла вечного. Раз Христа Пана нашего. Chrystus uczora pełnił początek, koniec, alfa, omega. Jemu należy czas i wieczność, Jemu chwała i władactwo, wraz все веки вечные, wraz Твои святые раны, славные, нехай стереже и охопая нас Христос Пан. Аминь. Святого Христа, який ухвалив воскрес, нехай розгонить землю наших серців і наших
Свято Христова, Святло Христова, святло Христова, Узрадуйтеся вже хори аньола у небе. Узрадуйтеся, Божия слуги, няхай званые обвящают збавление. Бо на користь великого владара перемога. Веселися и земля, промененная узнеслым бляском. Бо освятил тебе промень с предвечного владара. Целый свет няхай отчует, что вызволился от темры. Узрадуйся, костеле наша Мати, оздобленный зянями с Христа святла, и няхай гучным спевом наполнится гэтая святыня. А вас прошу, браты наимилейшие,
что захопляетеся ясностью святого полымя, а разом со мною призывали милосердность у всемогутного Бога. Нехай же той, кто без моих заслугах учинил меня своим слугою, наполнить меня святло, как смог я узнести хвалу этой свечцы. Пан с вами. Ugorу сердце. Подякуем Пану Богу нашему. Правди годна і справедлива, всім серцем, розумом і побожним спєвам, прославлять небачного Бога, Айца всемогутного. И он справедливому Айцу заплатил за долг Адама и своей кровью знищил запись стародавней вины. Это и есть тыя пасхальные святы, подчас яких забиваються правдное ягнятка, и его кровью освячаются дамы верника. Это тая ночь, у якую ты вывел з Египту наших прайцов, сынов Израилевых, и по сухим дне перевел праз Червоное море. Это тая ночь, якая святлом огненного слупа грехов рассеяла темру. А сёння гэтая ночь усіх веруючих у Христа по всей землі вызволяє от давних провинов из мроку греху, вертає ласку, излучає в супольного святых. Это тая ночь, у якую Христос, разорвавши путы смерти, переможцам выходит с подземных нетрав. Нічого б ми не атрымалі з дару жыцця, калі б не прыйшло збаўленне. О, якая ж дзівосная для нас твоя ласка! О, якая невымоўная любовь! Каб откупить слугаў ты отдаў сына.
Бо сапраўды абавязковым быў грэх Адама, бо яго згладзіла смерць Христа. О, счастливая вина, якую знішчыў такі вялікі адкупіцель. О, сапраўды благаслаўлёная ноч, бо толькі яна была годнаю ведаць час і гадзіну, у якую Христус паўстаў з мёртвых. Гэта тая ноч, аб якой напісана: і ноч, як дзень, будзе яснай, а таксама ноч маё святло і моя раскоша. Святасць гэтай ночы праганяе злосць, смывае правіны і вяртае ласку паўшы, а засмучаным радасць. Знішчае ненавісць, яднае ў згодзе і скарае зямныя ўлады. У гэтую ноч поўную ласкі прымі, святы Ойча, вечаровую ахвяру праслаўлення, якую табе складае святы касцёл, урачыста ахвяруючы рукамі сваіх слугаў гэтую свечку, плён працы пчалінага рою. Мы ўжо ведаем значэнне гэтага васковага светача, які на ўшанаванне Бога запальвае яркі пломень. Хоць ён аддае частку свайго святла, аднак жа застаецца нязменным і нічога не губляе. Бо жывіцца воскам, які дала працавітая пчала, каб утварыць гэтую каштоўную паходню. О, сапраўды благаслаўлёная ноч, у якую злучаецца зямное з нябесным, а справы боскія з людскімі. Таму просім Цябе, Пане, каб светач, што на хвалу імя Твайго ахвяраваны, нястомна палы мне, рассейваючы цемру гэтай ночы, і прыняты Табою як прыемны водар, няхай злучыцца са святлом нябесным. Няхай жа ён палымнее аж да світання, пакуль не ўзыдзе сапраўднае сонца. Jesús Chrystus, Twój Syn z mёртвых паўсталы, які асвяціў род людскі сваёю яснасцю
и с тобой живе и владарить на веки вечные. Амен, амен, амен. Дорогие браты и сестры, урочисто распочавши пасхальную вигилию, со спокойным сердцем послухаем Слово Божие. Розважаем, як у минулые часы Бог збавил народ свой и нарешті послал нам своего Сына, як Откупителя. Молимся, как Бог завершил пасхальную справу збавления и привел нас до полного откупления. Читання книги Буття. На початку створив Бог небо і землю. Земля ж була безладдям і пустечею, і темра була над поверхней бездні, і Дух Божий лунав над водами. І сказав Бог: «Нехай станеться світло», і сталося світло. І убачив Бог світло, що воно добре, і відділив Бог світло від темри. І назвав Бог світло днем, а темру назвал ночью. И был вечер, и была раніця, день перший. И сказал Бог: «Нехай станется скляпение посеред водов, и нехай оно отделить воды от водов. И учинил Бог скляпение, и отделил воды, что под скляпением, от водов, что над скляпением. И так сталося, и назвал Бог скляпение небесами. И был вечер, и была раніця, день другий. И сказал Бог: «Нехай зберуться воды, что под небесами, у одно место, и нехай з'явится суша». И так сталося. И назвал Бог сушу землею, а збор водаў морем. И убачив Бог, что гэта добре. Сказал Бог: «Нехай земля выдасть зеленину, траву, что рассевая насенне, и плодовое древо, что дає плод поводле гатунку свайго, у яким насенне його». І так сталося. І видала земля зеленину, траву, що розсіває насіння, поводле гатунку свайго, і древо, що дає плод, у яким насіння поводле гатунку його, і убачив Бог, що гэта добре. І був вечір, і була раніця, день третій. І сказав Бог: «Нехай стануться святілы над небесным скляпенні, каб аддзялілі дзень ад ночы, каб вызначалі пэўныя часы, дні і гады. Нехай стануцца яны свяціламі над небесным скляпенні, каб асвятляць зямлю». І так сталося. І учыніў Бог два свяцілы вялікія, свяціла большае, каб кіравала днём, і свяціла меншае, каб кіравала ноччу і зоркі. І змясціў Бог на небесным скляпенні, каб асвятляць зямлю і кіраваць днём і ноччу, і аддзяляць святло ад цемры. І ўбачыў Бог, што гэта добра. І быў вечар, і была раніца, дзень чацвёрты. І сказаў Бог: «Няхай закішаць воды жывымі стварэннямі, і няхай птаства лётае над зямлёю пад небесным скляпеннем. І стварыў Бог вялікіх марскіх рыб і усялякае жывое стварэнне, што поўзае кішыць у вадзе паводле іхняга роду, і усялякае птаства крылатае паводле роду ягонага. І ўбачыў Бог, што гэта добра. І благаславіў іх Бог, кажучы: «Пладзіцеся і размнажайцеся, і напаўняйце воду ў морах, і птаства няхай множыцца на зямлі». І быў вечар, і была раніца, дзень пяты. І сказаў Бог: «Няхай зямля выдасць жывыя стварэння паводле роду свайго, жывёлу, паўзуноў і дзікіх звяроў паводле роду свайго». І так сталося. І стварыў Бог дзікіх звяроў паводле іх роду, жывёл паводле іх роду, і ўсіх зямных паўзуноў паводле іх роду. І ўбачыў Бог, што гэта добра.
И сказал Бог: «Учиним человека поводле нашего образу и нашего подобенства. Няхай пануе над рыбами морскими, над птаством небесным, над живелами, над усею землею и над усіляким ползуном, что ползає по землі. И створи Бог человека поводле своего образу. Поводле Божьего образу створил его, створил мужчину и женщину. И благословил их Бог и сказал им: плодитесь и размножайтесь, наполняйте землю и володайте ею. Пануйте над рыбами морскими, над птаством небесным и над усими живыми истотами, какие рухаются по земле. И сказал Бог: «Вось я даю вам усілякую траву, что рассевая насіння по всей землі, и усілякое древо, плод якого рассевая насіння, каб яны были вам на спожиток. А усім живым істотам на землі и усілякому небесному птаству, и всему, что ползає по землі, и має у себе дихання життя, я даю на спожиток усілякую зеляніну». І так сталося. І убачив Бог усё, что ён стварыў, и было яно вельми добрым. И был вечер, и была раніца, дзень 6. Так были завершены небесы и земля, и усё ихняе войско. И скончил Бог у сёмы дзень працу свою, якую зрабіў, и на сёмы дзень адпачыў ад усёй працы сваёй, якую зрабіў. Гэта Слово Божие. Нехай сыдзе дух Твой и землю обновить. Нехай сыдзе дух Твой и землю обновить. Благослови, душа моя, Пана, Пане Боже мой, Ты вельми великий, Ты опранувся у величи красу, Ты охинувся светлом быцем шатай. Нехай сыдзе дух Твой и землю обновить. Ты умацаваў землю на яе основах, не похиснется яна ніколі. Бездонню яе вопраткай пакрыў яе, понад горамі узніклі воды. Няхай сыдзе дух Твой и землю обновить. Ты крыніцы посылаешь у долины, поміж гор цякуць яны. Над імі живуть птушки небесныя, і сярод лістя спяваюць. Няхай сыдзе дух Твой и землю обновить. З вышыні сваёй Ты поишь горы, плёнаў спраў Твоих земля насычается. Ты чынишь, что расте трава для жывёлы, и раслины на карысць человеку, каб ён здабываў хлеб земли. Няхай сыдзе дух Твой и землю обновить. Незлічонные, Пане, Твои справы, все Ты мудро створил. Земля наполнилась Твоими створениями. Благослови, душа моя, Пана. Няхай сыдзе дух Твой и землю обновить.
устанем. Молимся, всемогутный вечный Боже, дивостный Ты во всех Твоих справах. Ученика подкупленный Тобой народ зразумеў, наколькі цудоўнай была справа стварэння на пачатку. І яшчэ цудоўнейшая справа адкуплення ў поўні часу. Калі як пасхальнае агнё быў ахвяраваны за нас Езус Христос, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Читання книги Зыходу. У тыя дні сказаў пан Маісею: «Чаму ты усклікаеш да мяне? Скажы сынам Ізраіля, няхай выходзяць. А ты падымі кій свой, працягні руку сваю да мора і падзялі яго, і пойдуць сыны Ізраіля сярод мора па сушы. Я ж зраблю жорсткім сэрца егіпцян, каб пайшлі яны ўслед за імі. І пакажу славу маю на фараоне і ўсім войску ягоным, на калясніцах і вершніках ягоных. І даведаюцца егіпцяне, што я пан, калі пакажу славу маю на фараоне і ўсім войску ягоным, на калясніцах і вершніках ягоных». І зрушыўся анёл Божы, які ішоў перад войскам Ізраіля, і пайшоў ззаду іх, а разам з імі і слуп воблачны перасунуўся спераду назад, стаў паміж войскам егіпецкім і войскам ізраільскім, і была хмара цёмная для адных, і асвятляла ноч другім так, што не маглі ўсю ноч падысці адзін да аднаго. І калі Майсей працягнуў руку да мора, пан гнаў мора моцным усходнім ветрам усю ноч і ператварыў у сушу, і разлілася вада. І пайшлі сыны Ізраіля праз сярэдзіну мора па сушы. Вада была для іх сцяною з правага і з левага боку, і пагналіся егіпцяне. І ўвайшла за імі ў сярэдзіну мора уся конніца фараона, калясніцы і вершнікі ягоныя. І вось на світанні пан паглядзеў на войска егіпцян са слупа вогненнага і воблачнага і прывёў у замяшанне войска іхняе, і падвярнуў колы калясніцаў, што ім цяжка было рухацца. І казалі егіпцяне: «Уцякайма ад Ізраіля, бо пан ваюе за іх супраць егіпцян». І сказаў пан Маісею: «Працягні руку сваю да мора, каб павярнуліся воды да егіпцян на калясніцы і вершнікаў іхніх». І калі Маісей працягнуў руку да мора, на самым світанні яно вярнулася на сваё месца, і бегла вада насустрач егіпцян, якія ўцякалі, і патапіў іх пан сярод хваляў. І вярнулася вада, і накрыла калясніцы і вершнікаў усяго войска фараона, якое ўшло за імі ў мора, і не засталося ніводнага з іх. А сыны Ізраіля прайшлі па сушы сярод мора, і вада стаяла каля іх сцяною з левага і з правага боку. І ў той дзень вызваліў пан Ізраіль з рук егіпецкіх, і ўбачылі ізраільцяне мёртвых егіпцян на беразе мора. Убачылі моцную руку, якую пан узняў супраць егіпцян. Спалохаўся народ пана і паверыў пану і Моісею, слузе ягонаму. Тады Маісей і сыны Ізраіля заспявалі песню пану. Спяваю пану, мой ён узвысіўся. Спяваю пану, мой ён узвысіўся. Спяваю пану, бо ён узвысіўся, коня і вершніка яго скінуў у мора. Пан моя сила и моя песня, ён стал моим збавленнем. Ён мой Бог, яго прославляю. Ён Бог айца майго, узвялічу яго. Спяваю пану, бо ён узвысіўся.
калясніцы фараона і яго войска ён кінуў у мора. Лепшыя ваяры ягоныя патанулі у чырвоным моры. Спяваю Пану, бо ён узвысіўся. Без да них праглынула, яны сышлі у глыбіні. Правіца твоя, Пане, прославлена моцаю, правіца твоя, Пане, перамагла ворога. Спяваю Пану, бо ён узвысіўся. Ты вывеў народ свой, пасадзіў яго на гары спадчыны сваёй, на месцы якое учыніў сваім жыллём, Пане. У святыні Пана, якую узвялі твае рукі, Пан валадар навекі і назаўсёды. Спяваю Пану, бо ён узвысіўся. Встанем. Молимся. Боже, в наши часы зяють давние Твои цуды, бо их раней Твою моцаю вызволил Ты один народ от переследу фараона, так теперь праз воды хросту ведешь усе народы до збавления. Учени, как усе люди сталися духовными детьми, прайца Абрахама и досягнули годности обраного народа. Праз Христа Пана нашего. Читання книги пророка Ісаї. Так каже Пан. Сасмаглые, усе ідите до водаў, і вы, якія не маеце срэбра, ідите. Ідите, купляйте без срэбра і без платы за вино і молоко. Навошта вы адважваеце срэбра за тое, што не ёсць хлебам, а працу сваю за тое, чым нельга насыціцца. Слухайце уважліва мяне і спажывайце добро, і няхай душа ваша нацешыцца тукам. Схіліце вуха сваё і прыйдзіце да мяне. Паслухайце, і жыць будзе душа ваша, і дам вам запавет вечны, нязменнай ласкі для Давіда. Вось я учыніў яго для народаў сведкам, правадыром і настаўнікам для народаў. Вось ты паклічаш народ, якога не ведаў, і народы, якія не ведалі цябе, пабягуць да цябе дзеля Пана Бога твайго і святога Ізраіля, бо ён уславіў цябе. Шукайце Пана, пакуль ён дазваляе знайсці сябе. Клічце яго, пакуль ён блізка. Няхай бязбожны пакіне шлях свой, а чалавек беззаконны свае намеры. Няхай вернецца да Пана, і ён змілуецца над ім, да Бога нашага, бо ён шчодры на прабачэнне. Бо мае думкі – гэта не вашыя думкі, і вашыя шляхі не мае шляхі, кажа Пан. Бо як нябёсы узвышаюцца над зямлёю, так шляхі маі над шляхамі вашымі, і думкі мае над думкамі вашымі. Падобна як дождж і снег падае з неба, і туды не вяртаецца, але поіць зямлю і робіць яе урадлівай. І яна родзіць, і прыносіць плён сейбіту, і хлеб для таго, хто есць. Так і слова маё, якое выходзіць з вуснаў маіх, не вернецца да мяне без плёну, пакуль не споўніць тое, што я хацеў, і з поспехам дасягне таго, дзеля чаго я паслаў яго. Гэта Слова Божае.
Будете черпать скрыницу избавления. Будете черпать скрыницу избавления. Вось Бог мое избавление, на Господа юся и бояться не буду. Бо Пан моя моц и моя песня, и Он стал моим избавлением. Вы с радостью будете черпать воду, скрыница избавления. Будете черпать скрыница избавления. Прославляйте Пана, закликайте имя Ягуное, и обвещайте сярод народов справы Яго. Нагадывайте, что узнесное имя Ягуное. Будете черпать скрыница избавления. Спевайте Пану, бо Он учинил великие речи. Обвестите это по всю земли. Веселись и радуйся, жихарка Сиону, бо великий сярод тебе святый Израиля. Будете черпать скрыницу избавления. Молимся. Всемогутный вечный Боже, один и надея свету, Ты в устными пророков вестил таемницы, что сполняются сегодня. Умацуй ласкаво прагнение Твоего народа, бо только дякуючи Твоему натхнению возрастают сноты Твоих верных. Праз Христа Пана нашего. Czytanie kniги proroka Barucha. Słuchaj, Izrael, zapowiedzi, jakie dają życie, schyli w ucha, kab spoznać mądrość. Jak stało się, Izrael, że ty znachodzisz się u ziemi worogów? Zmarniał tu u czużej ziemi, liczyć siebie opagniennym jak mертwych. Ty zaliczany do tych, kto sychodzić u otchłań. Ty покинул krynicy mądrości. Коли б ходил ты дорогой Божией, успокой жил бы навеки. Познай, где мудрость, где сила и розум, и спознаешь так само, где долгое и счастливое життя, где світло в очей і спокой. Але ж хто знайшов яє місця, хто увійшов у скарбниці яє? Той же, хто ведає усьо, ведає її і відшукає її своєю мудростю. Той, хто створив землю на вічні часи і наповнив її четвероногими звірами, хто послав світло, і оно пішло, покликав його, і оно послухалося його стремотенням. Зорки радостно зіхотять на своїх вартах. І он покликав їх, а яны отказали. 8. Яны з радостью світять своєму Створителю. Ён Бог наш, і ніхто інший не може порівнятися з Ім. Ён знайшов усе шляхи мудрості і дав яє слузі своєму Якубу і Ізраїлю умилованому своєму. Пасля з'явилася яна на землі і поселилася сярод людей. Гэтай мудрасцю ёсць кніга запаведзяў Божых і закон, які трывае навекі. Кожны, хто яго захоўвае, жыць будзе. Хто яго адкідвае, памрэ.
Вярніся, Якубе, трымайся яго, хадзі ў зянні яго святла. Не давай славы сваёй чужынцу, ні прывілеяў твайму іншаму народу. Шчаслівыя мы, Ізраіль, бо ведаем тое, што падабаецца Богу. Гэта Слова Божае. Panie, Ty majesz słowy wiecznego życia. Panie, Ty majesz słowy wiecznego życia. Zakon Pana doskonały umacowaje duszu, świadczenie Pana wierne Jano daje mądrość prostym. Panie, Ty majesz słowy wiecznego życia. Zagady Pana sprawiedliwe i radują serca. Nakaz Pana jasny praswiatlaje w oczy. Panie, Ty majesz słowy wiecznego życia. Bojaźń Boża bezzaganna i wieczna trwaje. Presudy Pana prawdziwe i usie sprawiedliwe. Panie, Ty majesz słowy wiecznego życia. Больш каштоўныя, чым золата, чым мноства чыстага золата, і саладзейшыя за мёд, і сок сотавы. Panie, Ty majesz słowy wiecznego życia. Молимся. Боже, Ты нестомно помножаешь костел свой праз покликання доверы новых народов. Учини ласкаво каб тых, кого Ты обмыл водою хросту. Заўсёды суправаджала Твоя опека праз Христа Пана нашего. Закончыліся чытанні са старога запавету. Іх поўны сэнс, які быў закрыты перад жыдамі, адкрыўся з прыходам Хрыста. Менавіта яго святло паказвае нам шлях і вядзе нас да збаўлення. У гэтым узнёслым клімаце пад гук усіх званоў будзем прастаўляць Бога, спяваючы гімн радасці дзеля яго хвалы. Усе паўстанем. Хвала на вишенях Богу.
Молимся. Эту наисвятейшую ахвяру у сённяшні день ахвярую за усю парафію з ксяндзом пробашчам, ксяндзамі, д'яканамі, сёстрамі, вамі, дорогі брати і сёстры, асаблівым чынам ты, які з намі лучацца на малітве ў сваіх дамах, а іх больш за 1500 на цяперашні момант. За вас, дарагія, каб былі моцныя ў веры, каб ішлі за Христом. Боже, Ты асвятляеш гэту найсвяцейшую ноч славаю з мёртвых паўстанне Пана, ажыві ў Тваім касцеле Дух Божага сыноўства, каб адноўленыя целам і душою мы аддана Табе служылі. Праз Пана нашага Езуса Христа, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у єднасці Духа Святого, Бог праз усе векі вечныя. Чытанне паслання святого апостола Паўла да рымлянаў. Браты, ці ж не ведаеце, што ўсе мы, ахрышчаныя ў Езуса Хрыста, у смерць ягоную ахрысціліся? Дык вось, мы пахаваныя з ім хрышчэннем у смерць, каб як Христус уваскрос з мёртвых дзеля слава Айца, так і нам хадзіць у абноўленым жыцці. Бо калі мы паяднаныя з ім падабенствам смерці ягонай, то павінны быць паяднаныя і падабенствам уваскрасення, ведаючы, што былы наш чалавек укрыжаваны з ім для таго, каб было знішчана грэшнае цела, каб нам не быць ужо нявольнікамі граху, бо той, хто памёр, вызваліўся ад граху. Калі ж мы памерлі Христом, то верым, што і жыць будзем з ім, ведаючы, што Христос, уваскросшы з мёртвых, ужо не памірае, смерць ужо не мае над ім улады, бо тое, што ён памёр, дык памёр раз і назаўсёды для граху, а жыве, дык жыве дзеля Бога. Так і вы лічыце сябе мёртвымі для граху, а жывымі для Бога у Христе Езусе. Гэта Слова Божие. Аллилуйя,
Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. Читання Святого Євангелія поводле Матфея. Калі мінула субота, на світанні першага дня тыдня прыйшла Марыя Магдалена і другая Марыя паглядзець магілу. І вось стаўся вялікі землятрус, бо анёл Пана, які сышоў з неба, падышоў, адсунуў камень і сеў на ім. Выгляд жа ягоны быў, як маланка, і адзенне ягонае было белае, як снег. Ад страху перад ім задрыжэлі вартаўнікі і сталі як мёртвыя. Анёл жа, прамаўляючы да жанчын, сказаў: «Не бойцеся, бо ведаю, што вы шукаеце Езуса укрыжаванага. Няма яго тут, ён уваскрос, як сказаў. Падыдзіце, паглядзіце на месца, дзе быў пакладзены, ды ідзіце хутчэй, скажыце вучням ягоным, што ён уваскрос з мёртвых і вось апярэджвае вас у Галілеі. Там яго ўбачыце, гэта я сказаў вам». І хутка, адышоўшы ад магілы, са страхам і вялікай радасцю пабеглі паведаміць вучням ягоным. І вось Езус, выйшаўшы ім насустрач, сказаў: «Вітайце». Яны ж, падышоўшы, абнялі ногі ягоныя і пакланіліся яму. Тады кажа ім Езус: «Не бойцеся, ідзіце, паведаміце братам маім, каб ішлі ў Галілею, там мяне ўбачаць». Гэта слова Пана. Шановний ксьондз Пропощ, ксьондз Владимир, які з'являєшся вікарем ксьондза біскупа Олександра, нашого пастора, тут, на Лідській землі, у справах душпастерства. Шановний ксьондз Віталій, Пропощ, ксьондзи Денис і Станіслав, ксьондзи дьякони, сестри законні, клерики, миловані у Христі Пану брати і сестри, тут сабраныя, якія знайшлі месца ў святыні Пана, каб быць блізка Яго. І тыя, якія з намі дакранаецеся да сённяшняй падзеі праз тэлебачанне ці праз носьбіты, вашае сэрца і мы разам з вами. Браты і сёстры, дзесь Великая Субота, Вигилия Пасхальна, минул день погребания Бога человека, день, który zasiał pustkę w sercach uczniów. Jezus przekroczył bramę samotności. Człowiek doznaje zdziwienia, że nawet Syn Boży przyjął śmierć. Wielka cisza spowiła ziemię, bo król zasnął.
Bóg zasnął w ludzkim ciele, by obudzić tych, którzy spali od wieków. Idzie, aby odnaleźć pierwszego człowieka, jak zgubioną owieczkę. Wstąpił do piekieł, aby miłość weszła w przestrzeń śmierci. Adamie, oto teraz mówię Tobie i wszystkim, którzy są w okowach śmierci, powiadam, wyjdźcie, niech zajaśnieje wam światło. Tym zaś, którzy zasnęli duchowo, rozkazuję, powstańcie. Kochani, Wielka Sobota i Wigilia Paschalna, czyli Noc Czuwania. Tej nocy chrześcijanie na całym świecie czuwają, ponieważ tej nocy na miejsce nowa Pascha. Tej nocy nasz Zbawiciel, skruszywszy więzy śmierci, jako zwycięzca wyszedł z otchłani. On rzeczywiście powstał z martwych. Przyszedł do uczniów zgromadzonych w wieczerniku ze słowami: pokój wam. Nad brzegiem jeziora z uczniami spożywa posiłek, pytając, czy mają coś do jedzenia. Po drodze, która wiedzie do Emaus, przylącze się do uczniów, pyta, o czym rozważają i potem łamie dla nich chleb. I dzisiaj, jak przypomina nam papież Franciszek w adhortacji Chrystus Vivit, Chrystus oczekuje na nasze braterstwo we wierze. Zaprasza do żywego dialogu. Kochani, fakt zmartwychwstania Chrystusa nie jest łatwy do zrozumienia. Dlatego chrześcijanie z wiarą wyznają to. I dlatego chrześcijańska wiara w zmartwychwstanie spotyka się od początku z niezrozumieniem. Temu już na początku swojego pontyfikatu święty Jan Paweł II zaklикał ludzi dobrej woli: odczynicie drzwi z mертвых powstałemu Chrystusu. Uczynicie to bez bojaźni. Nie szukajcie Chrysta bez krzyża, bo susтрeniecie krzyż bez Chrystusa. Zrozumienie prawdy o воскресении człowiek здійсняє передусім przez wierу i święty chrzest, jaki zjawляється odrodzeniem do nowego życia. Święty Paweł apostol wuczyć, czyż nie wiedаете, że все my охрещені у Jezusa Chrysta, u śmierć Jegoную охрестилися? Каліж my померли z Chrystom, to wierem, że i żyć będziemy z Nim, wiedаючи, że Chrystus, jaki воскрес, już nie pomieraje. Śmierć już nie ma nad Nim władzy. Тому Галатам dalej pisze: Теперь живу уже не я, ale живе во мне Chrystus. Живу, ale уже живу не я. Гэта новизна існавання чалавека бярэ свой пачатак з Хрысту. А калі ж вы уваскрэслі з Христом, шукайце таго, што ў вышынях, дзе Христус сядзіць праваруч Бога, пра тое, што ў вышынях думайце, не пра зямное. Браты і сёстры, у час сусветнай пандэміі коронавіруса, калі чалавек вядзе барацьбу з заразнай хваробай, калі інфармацыя са сродкаў камунікацыі кажуць аб узрастанні лічбовых захворванняў, з мёртвых паўсталых Христус кажа нам, як тады затрывожаным апосталам: «Супакой вам, супакой мой даю вам». Jezus таксама звяртаецца да нас з заклікам: «Не бойся, малы статак, бо Богу спадабалася даць вам валадарства». Таму мы, хрысціяне, маем права на мары аб небе і шукаем таго, што ў вышынях, і сумуем па небе. Адначасова перажываючы прыгожую пілігрымку па нашай ніве малой радзімы, мы дзякуем людзям у белых халатах, лекарам і службам сацыяльнай дапамогі і ўсім тым, хто служыць чалавеку за тое, што прыкладаюць свае намаганні, каб нашу пілігрымку па жыцці прадоўжыць, а складаную і абмежаваную можна было лягчэй пераадолець. Дзякую вам і нізкі паклон перад Панам на малітве, бо той, хто дапамог патрабуючаму і хвораму,
допомог саму Христу. Дорогі апостолы, якія сузіралі і размаўлялі з уваскрослым Христусам, напоўніся моцай звысока да адважнага і радаснага абвяшчэння Яго з мёртвых паўстання. Бо праўдзівая радасць з абяцанага Божа валадарства ў чалавеку зраджаецца толькі ў сціслай сувязі з перажываннем літургічных абрадаў смерці, мукі і з мёртвых паўстання. Христус сам сцвярджае: «Я дзеля гэтага нарадзіўся і дзеля гэтага прыйшоў». Таму прысутнасць цярпення і хваробы ў зямным жыцці чалавека нязменны. Аднак яны даюць магчымасць мець удзел у дзеле адкуплення, якое здзяйсніў праз сваю муку і смерць Христус Пан. З гэтай прычыны хрысціянін, які сустракаецца з цярпеннем у жыцці, не шукае лягчэйшай дарогі або не ратуецца ўцёкам. Хрысціянін у такіх абставінах шукае Хрыста і далучаецца да Яго, каб смерць не паклала канца на Яго надзею. Браты і сёстры, натхнёны ад Пана прарок прапаведаваў у словах: «Крочачым у цемры зазяе святло вялікае, а над жыхарамі краіны мроку засвеціць зорка». Сённяшняга вечара у гімне абвяшчэння Пасхі экзультэт Касцёл з радасцю ўжо усхваляе здзейсненую таемніцу з мёртвых паўстання Христуса, якая перавышае надзею даўняга прарока. Таму узрадуйцеся ўжо, хоры анёлаў у небе, узрадуйцеся, Божыя слугі. Няхай званы абвяшчаюць збаўленне. Весяліся зямля, апрамяненая ўзнёсным бляскам. Радуйся, Касцёле, наша маці, і няхай гучным спевам напоўніцца гэтая святыня і святыня нашага сэрца. Бо Христус уваскрос, сапраўды уваскрос. Аллилуйя. Кожны з нас у часе хросту атрымаў імя, а разам з ім свайго святога апекуна. Таму ў кожны рашучы і важны момант у літаніі просім аб заступніцтве нашых сясцёр і братоў, якія ўжо цешацца хвалою воскрослага Хрыста. Праз літаніі да ўсіх святых просім нашых заступнікаў аб дапамозе ў верным выкананні запавету, які змяшчаецца ў сакраменце святога хросту. Падчас літаніі усе стаім. Kyrie eleison. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас. Святый Михаил, святые ангелы Божии, святый Яне Хрестителю, святый Юзефе, святые Петре и Павле, святый Андрею, святый Яне, святая Мария Магдалена, святый Стефане, святый Игнацию з Антиохии, святый Лаврентию, святая Перпетуа и Фелицита, святая Агнешка, святый Григорию, святый Августине, святый Атаназию, святый Базилю, святый Мартине, святый Бенедикте, святые Францишку и Доминику, святый Францишку Ксаверию, святый Яне Мария Вианей, святая Катерина Сиенская,
святая Тереза от Иисуса, святые Аня Павля II, усе святые Божия, будь до нас літостивы, вибав нас, Пане, ад усяго злога, ад усялякага греху, ад смерти вечной, праз Твое уцеловление, праз Твою смерть и воскресение, праз спаслание Духа Святого. Мы грешные Тебе просим, выслухай нас, Пане, каб освятил Твоею ласкою гэтую воду для отраджения сынов и дочок Твоих, Тебе просим. Иисус, Сыне Бога Живого, Тебе просим. Христе, почуй нас, Христе, почуй нас, Христе, выслухай нас. Зараз святар виконає брата посвячення води, а потім на його заклик вырачомся ад усяго, што нас аддзяляе ад Бога, будзем акропленыя асвячонай вадою за аднаўленне прысягі святого Хросту касцёлу гэты дзень удзяляе поўны адпуст. Боже, небачной моцей Ты здійсняєш незвичайные речи про сакраментальные знаки. На протягу истории обновления Ты отподрихтовал воду, Тобой створено копьяна выполняла ласку святого Христу. На початку свету Твой Дух узносився над водами, каб ужо тады вода атрымала моц освячення. Боже, нават у водах потопу Ты даў нам в образ адрадження, бо тая самая стихия ее поклала конец загадам и дала початок цнотам. Боже, Ты учинив, что сыны Абрахама пройшли по сухим дне Червоного мора, каб народ, вызволен из неволи фараона, став образом будущей супольности охрещаны. Боже, Твой Сын, охрещенный Яном Хрестителем у водах Иордану, был назначен Духом Святым, а коли висел на крыжи, з Его боку пролилася кровь и вода. Пасля своего з мертвых повстания Он наказал учням: «Идите и навчайте все народы, хрестячи их у ім'я Отца и Сына и Духа Святого. Узглянь на свой костел и пожадай у им открыть криницу святого Христу. Няхай гэтая вода праз Духа Святого атрымае ласку Твоего одинародного Сына, каб человек, які створаны на Твое подобенство, и праз сакрамент Христу от обраду вселяких грехов обмыты, одрадился з воды Духа Святого до нового життя дитяти Божого. Просим Тебе, Пане, нехай про Сына Твоего на гэтую воду сыдзе моц Духа Святого. Каб усе, хто праз хрост пахаваны разом с Христом у смерть, з ім таксама і паўсталі до нового життя.
які з Тобою живе і владарить у єдності Духа Святого, Бог празуще веки вечные. Благословите крыницы Пана, хвалите и возвеличивайте Его навеки. Дорогие браты и сестры, покорно просим Пана Бога наша, ка посвятил гэтую воду, якою мы будем окроплены на вспомин нашего хросту, нехай Ён нас милостиво одновить, каб мы заставалися верными Духу Святому, якого мы отрымали в сакраменте хросту. Пане наш Боже, допоможи ласкаво нам, Твоим верным, бо чуваючи в гэтую найсвятейшую ноч, мы узгадываем дивосную справу нашего створения, jeszcze больш дзівосную справу нашего откуплення. Выслухай ласкава нашыя молитвы і асвяці гэтую воду. Ты стварыў яе, каб давала урадлівасць нівам, каб умацоўвала і ачышчала нашыя целы. Ты таксама ўчыніў воду прыладою Твоей міласэрнасці, бо праз яе Ты вывеў свой народ з няволі і наталіў яго смагу ў пустыні. У прадказаннях пророкаў вода была знаком нового заповеду, які Ты пожадаў заключыць з чалавецтвам. Нарэшце, праз воду, якую Христус асвяціў у Иордане, Ты аднавіў у купелі адраджэння нашу сапсаваную натуру. Няхай жа гэтая вода нагадвае нам прыняты хрост, каб мы радаваліся разам з нашымі братамі і сёстрамі, ахрышчанымі у гэтую найсвяцейшую ноч. Праз Христа, Пана нашага. Дорогие браты и сестры, теперь будет обновление наших обяцанняў, якія мы складывали, або наши хростные падчас нашего хросту. Праз пасхальную таямніцу мы ў сакраменце хросту былі пахаваныя з Христом у смерць, каб разам з ім увайсці ў новае жыццё. Таму, скончыўшы 40-дзённы пост, адновім абяцанні святога хросту, у якіх мы калісьці выракліся злога духа і яго спраў і паабяцалі служыць Богу і ў святым каталіцкім касцёле. Таму я пытаю кожнага з вас. Ці выракаешся сатаны? Выракаюся. І ўсіх справаў ягоных? Выракаюся. І ўсіх спакусаў ягоных? Выракаюся. Ці верыце ў Бога Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі? Веру. Ці верыце ў Езуса Христа, Сына Яго адзінага, Пана нашага, народжанага з Дзевы Марыі, замучанага і пахаванага, які ўваскрос памерлых і сядзіць праваруч Айца?
Ці верыце ў Духа Святога, святы Касцёл каталіцкі, еднасць святых, адпушчэнне грахоў, у воскресенне цела і жыццё вечнае? Всемагутны Бог, Отец Пана нашага Езуса Христа, які адрадзіў нас з вады Духа Святога і адпусціў нам грахі, няхай сваёй ласкаю захоўвае нас на жыццё вечнае у Езусе Христе, Пану нашым. У святую ноч поєднання неба і землі у Єзусе Христе з радостю просим Бога, нашого Отца. Молимся за святый Костел, каб ён абвяшчаў свету у воскресенне Христа і быў сведкам Яго перамогі над смерцю. Пане, просим Тебе, Kyrie, Kyrie eleison, Kyrie, Kyrie eleison. Молимся за пастыраў Касцёла, каб у цяжкія хвіліны яны ўмацоўвалі сваіх вернікаў асабістым прыкладам веры ў Божы провід. Пане, просим Тебе, Kyrie, Kyrie eleison, Kyrie, Kyrie eleison. Молимся за тых, хто сеє ненависть у серцах людей, каб наши молитвы и ахвярность содейничали их навертанню. Пане, просим Тебе, Kyrie, Kyrie eleison, Kyrie, Kyrie eleison. Молимся за самотных и хворых людей, каб ласка откуплення умацавала их у надеи на перамогу. Пане, просим Тебе, Kyrie, Kyrie eleison, Kyrie, Kyrie eleison. Молимся за людей, поєднаних з Богом праз сакрамент покаяння, каб з Евхаристії яны черпали силы для трывання у добрым. Пане, просим Тебе, Kyrie, Kyrie eleison,
Kyrie, Kyrie eleison. Молимся у інтенціях усіх, хто приходив сьогодні на адорацію і освячення великодних страв, просячи о Божьем благословенні, опеки на Святейшей Марии Панны для их. Пане, просим Тебе, Kyrie, Kyrie eleison. Kyrie, Kyrie eleison. Подяка Пану Богу за дар життя у день народження Бранчель Діани з просьбою о Божьем благословенні для її, опеки на Святейшей Панны Марії, для її і всієї її сім'ї. Пане, просим Тебе, Kyrie, Kyrie eleison. Kyrie, Kyrie eleison. Молимся за наших померлых, особливо за померлую Ворон Ядвигу у другую годовину ее смерти, и померлого Петра, как добрый милосердный Бог принял их у свое Божие владарство. Пане, просим Тебе, Kyrie, Kyrie eleison. Kyrie, Kyrie eleison. Молимся за нашу евхаристичную супольность, как наше життя было подякою Богу за наисвятейший дар откупления. Пане, просим Тебе, Kyrie, Kyrie eleison. Kyrie, Kyrie eleison. Молимся за наших святоров, диаконов, сестры законные, клирику и о покликании святарским и монашеским, как было кому обвещать Слово Божие, за наших детей и нашу молодь, які теперь на каникулах, в этих справах, как были близко Бога, как этот час використали на духовное возрастание у веры. Пане, просим Тебе, Kyrie, Kyrie eleison. Kyrie, Kyrie eleison. Молимся за лекарів, за людей у білих халатах і за всіх, хто сприяє нам, нашому здоров'ю, духовному і тілесному, о Божьем благословенні для їх, каб витривали, каб були згодно своїм покликанням завсюди близько потребуючого чоловіка, а тих, яких докранула хвороба, каб якнайрихлей отримали оздоровлення повне, а усім, хто терпить, усім, хто у небезпеці, каб Найсвятейша Панна Марія завсюди приходила на допомогу. Пане, просим Тебе, Kyrie, Kyrie eleison. Kyrie, Kyrie eleison. Боже наш добрий Ойче, Твой Син дозволив нам спознать Твою любов до нас. Учини, каб эта любов перемінила наше життя. Праз Христа Пана нашого. Благословен, Пане Боже, сусвіти, подякуєш Твої щодрості, отримали хліб, плод землі, праці людських, і відберемо Тебе, як настався для нас хлібом життя. Просим Тебя, Пане Боже, не оставь перед
в сердце, а наша вера получится Молитесь, браты и сестры, как мою и вашу ахвяру принял Бог, Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прийде вяру з рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на користь нам и всему Костелу Святому. Просим Тебе, Пане, прими молитвы и дары Твоего народа, и учеников этой ахвяры, якая бере початок у пасхальной таемницы, была для нас задатком вечного збавления праз Христа, Пана нашего. Пан з вами, И с Духом Твоим угору серце, узносим их до Пана. подякуємо Пану Богу нашому. Годно гэта и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы Цябе, Пане, заўсёды славілі, а асабліва ў гэтую ноч больш урачыста абвяшчалі Тваю хвалу, калі Христус быў ахвяраваны як нашая Пасха. Бо Ён сапраўднае ягнё, Ён узяў грахі свету і сваёй смерцю перамог нашую смерць, вернуўшы нам жыццё праз сваё з мёртвых паўстанне. Таму адкупленае чалавецтва ва ўсім свеце радуецца ў васкрасенню Хрыста, а хоры анёлаў разам з усімі святымі спяваюць Табе гімн хвалы, няспынна усклікаючы. Сапраўды, Божа, Ты святы і справядліва хваліць Цябе ўсё Тваё стварэнне, бо праз Сына Твайго Пана нашага Езуса Христа, дзейснаю моцаю Духа Святога Ты ўсё ажыўляеш і асвячаеш і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму у еднасці з усім Касцёлам у найсвяцейшую ноч з мёртвых паўстання Пана нашага Езуса Христа, праз Яго пакорна молім Цябе, Пане. Асвяці моцаю Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго, нашага Пана Езуса Христа, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таемніцу. Бо Ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, благаслаўляў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх і падзяку Табе складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць».
Гэта вялікая таямніца веры. Пане Езу, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прыйсця ў хвале. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама Яго цудоўнае воскресенне ў небаўшэсце, і чакаючы Яго другога прыйсця, з падзякою складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёю Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго святым, сталі адным целам і адным Духам у Христе. Няхай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш з Найсвяцейшай Паннай Богородицай Марыі, са святымі апостоламі Тваімі слаўнымі мучанікамі і ўсімі святымі, праз заступніцтва якіх мы спадзяемся на Тваю нястомную дапамогу. Просім Цябе, Пане, няхай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўленне. Будзь ласкавы умацаваць у веры і любові касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі, са слугой Тваім папам нашым Францішкам, нашым біскупам Александрам, тут прысутным сярод нас біскупам Юзафам, з усімі біскупамі, усім духавенствам і ўсім народам Табою адкупленым. Будзь міласцівы да просьбаў гэтай сям'і, якая па Твоей волі стаіць перад Табою. О, добры Ойча, ласкава з'яднай з сабою ўсіх рассеяных па свеце дзяцей Тваіх. Нашых памерлых братоў і сясцёр і ўсіх, хто ў ласцы Тваёй адышоў з гэтага свету, міласціва прымі ў валадарства Тваё, дзе і мы спадзяемся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Тваёй хвале, праз Хрыста Пана нашага, праз якога адорваеш свет усялякімі дабротамі. Праз Христа, з Христом і у Христе, Табе, Боже Ойче всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, раз усе веки вечные. Называемся детьми Божьими, ими являемся, тому осмеливаемся казать. Просим Тебя, Пане, збав нас от усього злога, дай ласкаво супокою дні наші, допоможи нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольны от граху и захаваныя от усялякага неспокою, чакали исполнения счастливой надеи и прийстя збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Єзу Христе, Ти сказав апостолам Твоїм, «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грахи наши, але на віру Костьола Твоего і будь ласкавий згодно з Твоєю волею,
одарить его супокоем и едностью, яки живешь и владариш на веки вечные. Амин. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Это поєднання тіла і кров нашого Пана Ісуса Христа, нехай допоможе нам, приймаючи Його, досягнути життя вічного. Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи світу. Благословленные, покликанные на вечеру Ягоную. Пане, я не вартий. Ты увайшов до меня, але скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя.
Молимся. Милосердный Боже, наполни нас духом Твоей любови, и у бесконцей Твоей добронимой ласку з'єднать усі, кого Ты умацнил пасхальным сакраментом, праз Христа Пана нашего. Штоденная молитва духовного усыновления. Пане Езу, праз заступництво Марии, Мати Твоей, якая народила Тебе з любов'ю, а так само праз заступництво святого Юзефа, чоловіка довіру, який опікувався Тобою після народження. Тебе у інтенції этого ненародженого дитяті, якою духовно хочу усиновить, якое знаходиться у небеске царстві. Прошу, дай его батькам любовь и отвагу, как они не забивали своего дитяти, а покинули ему життя, якое ты сам этому дитяти призначил. Коротенькие еще объявы. Дорогие мои, сегодня переживаем Великую Субботу. Это день, когда увесь Христовый костел, пробывая в жалобе и святым молчании перед гробницей своего Пана, Избавцы Иисуса Христа. Сегодня мы приходим у костел, как в молитовной тишине побыть сам на сам с Иисусом у гробницы. Знайти час на адорацию Збавцы. Великая Суббота так само день подрыхтовки до святкования, коли готуются и благословляется традиционная великодная страва, и это мы зробим после адорации на святейшее сакраменту. І хоч смачные пахи великодних страваў може казычуць нос наш, але з іх спажываннем давядзецца пачакаць да заўтра, да нядзелі, калі, прывітаўшы аднаго воклічам «Христос воскрос», сапраўды ўваскрос, сям'я збярэцца за адным сталом, каб падзяліцца радасцю гэтай асноўнай падзеі хрысціянскай веры у воскресення Христа з мёртвых. Цяпер пасля імшы будзе працяг адарацыі найсвяцейшага сакраменту праз усю ноч. Заўтра, 12 красавіка, велікодная нядзеля, урачыстасць з мёртвых паўстання Пана, рэзурекцыйная працэсія і святая імша адбудзецца ў 6 гадзін з раніцы. Імшы а гадзіне 9 не будзе, святыя імшы таксама ў нашым касцёле будуць о гадзіне 11, 13, о 15 гадзіне ў капліцы, 16 гадзіны і о гадзіне 18:30. Літургію рэзурекцыйнай імшы о гадзіне 6 і імшы таксама о гадзіне 11 можна будзе назіраць праз інтэрнэт. Онлайн-трансляцыя будзе адбывацца на старонцы нашай парафіі ў Інстаграм і на канале ў YouTube, назва Лідафара. Лідскае тэлебачанне таксама пакажа трансляцыю рэзурекцыйнай святой імшы о гадзіне 10. Шчыра дзякуем нашаму ксяндзу біскупу Юзафу за гэтую святочную імшу, за малітву і інтэнцыі нашай парафіі, у інтэнцыі ўсіх нас, прысутных падчас гэтай святой імшы і тут у касцёле, ці ў прамым эфіры, у прамой трансляцыі. Для нас, эксцэленцыя, гэта вельмі важна, што наш пастыр разам з намі праз вашу апостольскую паслугу, праз вашу малітву і благаслаўленне Бог, напэўна, дакранаецца да кожнага нашага сэрца, каб аздаравіць яго і напоўніць гэтае сэрца супакоем. Вялікі дзякуй, эксцэленцыя.
І ад імя ўсіх прысутных на гэтай святой імшы дазвольце, калі ласка, ўжо сёння павіншаваць вас, эксцэленцыя, са святамі ў Воскресення Пана. Няхай Езус Христос адорвае вас сваімі шчодрымі дарамі, дае сілы сведчыць сваім штодзённым жыццём аб радасці Евангелля. Няхай гэтае свята будзе поўнай радасці і супакою, а сэрцы нашыя, нас усіх, напаўняецца надзеяй, што разам з уваскрослым Христом мы можам перамагчы ўсе жыццёвыя цяжкасці і перашкоды. Таму яшчэ раз са святам і яшчэ раз вялікі дзякуй. Дорогие, дозвольте, что так само выкажу словы і падзякі для ксяндза пробашча за запрашэнне і для святароў, для ўсіх вас за тое, што мы разам сёння маглі у гэтую цудоўную ноч, цудоўны вечар быць разам, усхваляць Пана і ўслухоўвацца ў тыя словы, якія былі тады выказаныя, словы радасці, што Христос уваскрос. Дазвольце ад ксяндза біскупа Александра, імені нашага пастора, які прасіў вельмі сардэчна вас павіншаваць з гэтым святам, з гэтай урачыстасцю. Тут вас сабраных, таксама, як казаў ксёндз пробашч, тых, якія з намі лучацца праз гэтае сеціва, каб вы былі мужнымі і моцнымі ў веры. Часы заўсёды ставяць якіясь выпрабаванні нам, таму мы павінны быць заўсёды разам і з Христом. Тады пераможам. Тады будзе у нас пабеда. Нехай добры Бог, нехай Христос Пан уваскрослы, благословіць усім вам, усёй людскай зямлі з яго любым народам. Прыміце пастырскае благословенне. Пан за вами. Нехай імя Пана будзе благословлено. Допомога наша у імені Пана. Нехай вас благословить Бог усемогутний, Отець і Син і Дух Святий. Идите в супокої Христа, Аллилуйя, Аллилуйя. Дзень другі, навыны перад святам Божай міласэрнасці.
Молімся за духовенство, праз якое на чалавецтва сыходзіць Божая міласэрнасць. Езу найміласернейшы, ад Цябе сыходзіць усё добрае, памнож у нас ласку, каб мы годна выконвалі ўчынкі міласэрнасці, каб тыя, што на нас глядзяць, праслаўлялі Айца міласэрнасці, які ёсць у небе. Ойче спрадвечны, глянь вокам міласэрнасці сваёй на супольнасць абраных у вінаградніку сваім, на душы святарскія і манаскія, і адары іх моцаю свайго благаслаўлення, а дзеля пачуццяў сэрца Сына свайго, у якім душы гэтыя прабываюць, удзялі ім моцы і святла свайго, каб маглі яны весці іншых па дарогах збаўлення, каб разам спявалі хвалу неспасцігальнай міласэрнасці Тваёй навеки вечныя. Ойче наш, который ест в небе, святится имя Твое, вшить крólestwo Twoje, bądź воля Твоя, яко в небе, так и на земле. Дай нам dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Pąckim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion, wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego, stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Ducha Świętego, świętości powszechnej, świętego głosowania, Ojcze Przedwieczny, ofiarujemy Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa. Dla Jego bolesnej męki, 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 dla Jego bolesnej męki. Ojcze Przedwieczny, ofiarujemy Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa. Dla Jego bolesnej męki, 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 dla Jego bolesnej męki. Ojcze Przedwieczny, ofiarujemy Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa. Przebłaganie za grzechy nasze całego świata. Dla Jego bolesnej męki, I miłosierdzie dla nas i całego świata. dla Jego bolesnej męki, I miłosierdzie dla nas i całego świata. dla Jego bolesnej męki, I miłosierdzie dla nas i całego świata. dla Jego bolesnej męki, I miłosierdzie dla nas i całego świata. dla Jego bolesnej męki, I miłosierdzie dla nas i całego świata. dla Jego bolesnej męki, I miłosierdzie dla nas i całego świata.
Для Jego bolesnej męki, Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. dla Jego bolesnej męki, Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. dla Jego bolesnej męki, Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ojcze Przedwieczny, ofiarujemy Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. dla Jego bolesnej męki, Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. dla Jego bolesnej męki, Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. dla Jego bolesnej męki, Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. dla Jego bolesnej męki, Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. dla Jego bolesnej męki, Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. dla Jego bolesnej męki, Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. dla Jego bolesnej męki, Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. dla Jego bolesnej męki, Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. dla Jego bolesnej męki, Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ojcze Przedwieczny, ofiarujemy Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. dla Jego bolesnej męki, Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. dla Jego bolesnej męki, Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. dla Jego bolesnej męki, Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. dla Jego bolesnej męki, Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. dla Jego bolesnej męki, Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. dla Jego bolesnej męki, Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. dla Jego bolesnej męki, Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. dla Jego bolesnej męki, Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. dla Jego bolesnej męki, Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, Zmiłuj się nad nami i nad całym światem. święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, Zmiłuj się nad nami i nad całym światem. święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, Zmiłuj się nad nami i nad całym światem. o krwi i wodo, które wytryснęły z Najświętszego Serca Jezusowego jako zdrój miłosierdzia dla nas. Ufamy Tobie. O krwi i wodo, które wytryснęły z Najświętszego Serca Jezusowego jako zdrój miłosierdzia dla nas. Ufamy Tobie. O krwi i wodo, które wytryснęły z Najświętszego Serca Jezusowego jako zdrój miłosierdzia dla nas. Ufamy Tobie. Jezu, ufam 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 Tobie. Jezu, ufam. Пасля імши будзе асвячэнне велікодных страў. Хто має до poświęcenia, to prosimy bliżej tutaj. U imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Panie Jezu Chryste, Ty u dzień przed muką i śmiercią zagadał uczniom podrychtować paschalną wieczeru. U dzień u Воскресения przyjął zaproszenie dwóch uczniów i сел z nimi za stol, a późnym wieczorem przyszedł do apostołów i сел z nimi za stol, a późnym wieczorem z nimi spożył wieczeru. Prosimy Ciebie, daj nam z wierą przeżywać Twoją присутność wśród nas podczas światocznej gościny
і ў дзень Тваёй перамогі, каб мы маглі радавацца ўдзелу ў Тваім жыцці і ў васкрасенні. Хлеб жывы, які зышоў з неба, Ты ў святой камуніі даеш жыццё свету. Благаславі гэты хлеб і ўсе святочныя пячыва на ўспамін хлеба, які Ты накарміў народ, што служыў Табе на пустыні, і які пасля свайго васкрасення Ты падрыхтаваў каля возера для сваіх вучняў. Баранак Божы, які перамог зло і абмыў свет з грахоў, благаславі гэтыя кілбасы, вэндліны і ўсе стравы, якія мы будзем спажываць на ўспамін пасхальнага баранка і святочных спраў, якія Ты разам з апосталамі спажыў на апошняй вячэры. Благаславі таксама нашую соль, каб ахоўвала нас ад сапсаванасці. Хрыста жыццё і васкрасенне нашае, благаславі гэтыя пасхальныя яйкі, знак новага жыцця, каб мы, дзелячыся імі ў кругу сям'і, блізкіх і гасцей, маглі таксама дзяліцца адзін з адным радасцю Твайго прабывання з намі. Дай нам усім дайсці да Тваёй вечнай гасціны туды, дзе Ты жывеш і валадарыш на векі вечныя.
Не знаю, не твоя семья? Нет. Это моя, наверное. Может быть. Ну, если что, ты скажешь, что я. Приду на час, что я.